Прочитаю одну из новелл книги Бориса Микулича «Черная вирня». Новелла называется «То-то». Новелла о очень непростых отношениях евреев и поляков в начале века. Дата написания 29-й год. Бобруйск. Далеким звоном отшалясцелі шэрыя дні. Іх шэрыя дні змянілі інакшыя. Бярвянцам яны ўпрыгожылі сваю апранаху. Варушыліся людзі, горад поўз, бы гадзюка да вакзалу. А калі прыйшла вестка, чыгуначны мост узарваны, на хвіліну замёр муравейнік, а потым ізноў у мураўінай варухлівасці зазвінеў ён. Мацнела напружнасць, асабліва ў тых кварталах, што абнялі шасу, у яўрэйскіх кварталах, где жабрацтва у лілёвым плашчы блудзіць пад вокнамі. Па шасэ уваходзілі у горад пазнанцы. Металёвыя галубы зляцелі са званніцы касцёлаў. Гэта віталі збавіцеляў жыхары, польская шляхта. І калі ўсе ў хаце хаваліся, тады падбягала То-то да форткі і праз шчыліну пазірала на вуліцу. Яна бачыла ногі. Яны, белыя ад пылу, грузка стукаюць аб брук. Гэта было прыгожа. А стары Мендэль, што скупаў раней па гораду барахло, сказаў: «Кара на нашую галаву, вялікая кара». Белая барада з жоўтай лінючасцю падмацоўвала яго словы. У тыя дні маленькая То-то сніла прыгожыя сны, сніла сонца і жоўты жвір. Колер жа сонца падобен да жвіру. Тоце здавалася, што сонца ўсюды, і яшчэ белы абрус і шмат палічыць немагчыма, на ім жоўтых пернікаў, жоўтых ад мёду. А відавочнасць была таксама сном, толькі жудасным сном. І на белы абрус, і на пернікі, на ім жоўты ад мёду, і не белы абрус, і не пернікі, на ім жоўты ад мёду, а прагорклая бульба і па дзве на чалавека. А брат просіць: «Мамка, яшчэ адну». І Тоці хочацца папрасіць, бо ад голаду галава круціцца, у вячох перасыпаюцца сінія мурашы. І То-то просіць: «Яшчэ, мамка, адну бульбу дай, а дзе ж яе ўзяці?» Грукат рос, пашыраўся, мацнеў. Увечары неба крывавілася ад блізкіх
пажараў. Па бруку тарахцелі абозы. З-за ракі ўсё часцей і часцей прыляталі няпрошанымі гасцьмі знарады і знішчалі, ламалі, крышылі ўсё. Дзядуня маліўся, гайдаючыся згорбленаю постаццю. У голасе была трывога. Яна падплывала, яна падплыла. Дзе грошы? Прыстаўляючы рэвальвер да бацькавай галавы, крычаў афіцэр. А дзе ж возьме грошы стары яўрэй, калі столькі ратоў, калі заробатак мізерны? Няма ў нас грошай, няма. Жудасны сон. Усё тарчма паляцела бачыць бацька і маці у ногі да афіцэра. Прасіць пачалі. То-то дзяржала і жах запаліўся у маленькіх мутных вачанятках. Адна хвілінка, і бацька забіты будзе ляжаць паміж паламаных зэндлікаў. То-то бяжыць да вакна. Там вялізны гладыш. Яна хапае яго і з усей сілы кідае афіцэра. Салдат прыкладам і падае то-то галавёнкай у ламаччо. Сашчаміла сэрца, а ў вочах сонца і жвір, белы абрус. Пэрнікі і плямы, крывавая пляма на ім. Бачыў я тоту. У абарванай і замызганай вопратцы з велізарным букетам пажоўклага язміну. Яна збірала рассыпаныя па зямлі ягады. Язмін быў з жоўтым адценнем лістоў. Відаць, яго выкінулі на сметнік. Адцвілі дні, і зноў сустрэў я маленькую тоту. Яна працавала у пераплётнай майстэрні. Я падумаў, маленькая тота зрабілася вялікай. Бабруйск, 29 год. Книга Бориса Микулича «Черная вирня».